Вітаю ўсіх. Гэта Рома і Вандра падкаст. Падкаст, у якім мы размаўляем пра спадчыну з людзьмі, якія так ці інакш звязаныя з гэтай справай. Амаль год таму у нас выходзіла размова з Алексеем Бацюковым пра магілёўскую спадчыну. І сёння мы зноўку вяртаемся ў Магілёў. А вяртаемся, каб пагаварыць пра збор лакальнай візуальнай спадчыны. Калі простымі словамі, то гаворка пойдзе пра збор асобным праектам здымкаў і выяў горада Магілёва. А гаварыць мы будзем сёння з магілёўскім краязнаўцам Давідам Олегам Лісоўскім. Давід Олег займаецца зборам здымкаў больш за 16 год. І не толькі збірае, але штодзень шукае, выкупае здымкі на аукцыёнах і гэта ўсё структуруе ў адзін асобны праект. Давід Олег якраз падзеліцца адной дэтэктыўнай гісторыяй з аукцыёнаў, якая цягнецца ўжо 3 гады і яшчэ не мае канца. Там супольны выкуп лота калекцыянераў, там супольны выкуп лота калекцыянерамі, пасля знаходка іх частак, пасля яшчэ высвятлення нейкіх абставін, і зараз там чакаецца адказ ад аднаго румына. Карацей, гісторыя сапраўды дэтэктыўная, таму варта яе паслухаць, адпаведна, паслухаць гэты эпізод падкаста. Карацей, гаворым пра Магілёў, пра зборы лакальнай візуальнай спадчыны, як яна выкарыстоўваецца, пра ролевыя мадэлі і чаму калекцыянераў шмат, а праектаў не. Перад тым, як пачаць, нагадаю пра падтрымку праекта Вандра. Дзякуючы ёй ёсць матывацыя працаваць. Таму буду удзячны кожнай капейцы на падтрымку праекта. Спасылкі будуць у апісанні. А цяпер будзем пачынаць, таму сядайце больш зручна і вандруем. Пра гэта у нас ёсць вельмі яскравы прыклад з Магілёва. Гэта быў такі вельмі знакаміты краязнаўца Філіповіч, які сабраў вельмі велізарны каталог і інфармацыі тэкставай, і здымкаў, і розных копій дакументаў. І ён усё гэта рабіў усё сваё жыццё, і пасля смерці яно часткова, з большай часткі яно трапіла ў краязнаўчы музей, частка трапіла ў архіў, наколькі я ведаю, у Менску, і ў выніку дасягнуць да гэта амаль немагчыма, то бок яно закрыта настолькі, што амаль немагчыма не паглядзець, што там ёсць, не здабыць гэта, не выцягнуць кудысьці на людзі. Яно там ляжыць, пыліцца ў гэтых шафах, і ўсё, няма гэта. То бок чалавек усё жыццё на гэта патраціў, і цяпер яно проста недасяжнае амаль. А ёсць разуменне ўвогуле, што там была за інфармацыя? Ёсць спісы, што там было, і ёсць нейкія, ёсць каардынаты, ўсё, што там было, але каб гэта паглядзець, трэба дотык да архіваў музейных ці архіваў архіўных. І таксама ён вельмі сам, таксама у яго былі спрэчкі з іншымі краязнаўцамі наконт аўтарскіх правоў, што шмат хто выкарыстоўвае яго матэрыялы без пасылак на яго, выдаваў за свае, і таму ён гэта ўсё настолькі, то есть ён перадаў гэта ў архівы, і з забаронай таго, каб гэта выцягвалася без належнага нейкай прычыны. І ў выніку яно амаль не выходзіць, то есть там некаторыя рэчы адтуль яны выходзяць, і яны бачныя, але цалкам глобальна, вось, каб гэта ўсё апублікаваць, пакуль немагчыма. Калі гартаў наш чат, то ў 24 годзе вы зазначалі там 4000 здымкаў. Агулам там калекцыя дзесьці складае, каля гэтай колькасці. А якая зараз колькасць? Падрасло нешта за гэтыя 2 гады? Шмат чаго, але трэба удакладніць, што 4000 на той момант гэта былі не толькі мае здымкі, гэта было тое, што я выставіў у інтэрнэт. То бок недзе толькі траціна таго гэта мае. Астатняе гэта ўсё, што я знайшоў у інтэрнэце, знайшоў у розных архівах і набываў копіі ў архівах, і усялякімі рознымі сканваў з кніг. Карацей, гэта тое, што не маё, але яно выстаўлена ў гэтым маім вось партале, які я зрабіў. Зараз яно, мабыць, ужо пад 5000 недзе набліжаецца. Не, яно расце ўвесь час нейкія здымкі новыя знаходзяцца, новыя матэрыялы, новыя планы горада, усё знаходіцца. Тое, што я казаў пра калекцыю, я меў на ўвазе ўвогуле, калекцыя як вынікі вашых пошукаў.
То бок не фізічнае тое, што ляжыць там у вас там дзесьці там у стале, а маю на ўвазе вось тыя фізічныя пошукі, бо фактычна варта казаць пра гэта у першую чаргу, бо на гэта пакладзена пэўныя высілкі былі, каб гэта знайсці, адшукаць, асканаваць. Вось таму Так і ёсць. Не, просто што шмат людзей, якія ёсць, якія трохі крыўдзяцца, калі вось нейкія іх здымкі, якія ёсць у мяне ў маім партале вісяць. Я стараюся паўсюль пісаць, адкуль гэта ўзята, і раней я проста пісаў падзяку ў каментарыях. Цяпер, калі пасля таго, што Google настолькі зрабіў нязручным свае гэты Google фота, і каментарыі амаль ніхто не бачыць. Некаторыя наогул зніклі, бачныя толькі, здаецца, праз прыладу на тэлефоне яны бачныя, а онлайн у інтэрнэце не бачныя. Карацей, поўная неразбярыха, і цяпер я проста пішу ўжо на саміх здымках, раблю такі як лагатып, што здымак належыць з калекцыі такого-такого. І бо людзі сапраўды, звычайна, калі нехта карыстаецца, пішуць, гэта з калекцыі Лісоўскага. І тады потым прыходзіць уласнік, кажа, не, гэта мае здымкі, чаму, які тут Лісоўскі. Вось таму я заўсёды падзяляю гэта, то, што ёсць частка мае здымкі, якія сапраўды я набыў, адсканаваў, выставіў, а ёсць тыя, которымі падзяліліся іншыя людзі. Яны іх самі недзе выстаўлялі ці дасылалі мне, і я іх потым выставіў у гэты адзіны партал, каб яны былі ўсе разам у адным месцы. Бо што было да мяне? Было шмат розных сторонок, дзе кожны выставіў тут 10, тут 20 фотак, і я пачынаў свой праект менавіта з таго, каб проста сабраць усё, што ёсць у інтэрнэце ў адным месцы, каб кожны мог проста прыйсці і вот тут паглядзець усё. І не скакаць, не захоўваць сабе там 20 спасылак на розныя сайты. А як вы ўвогуле у сябе там у галаве уяўляеце той кампраміс, каб і пазначыць сваю працу, і пазначыць уладальніка? То бок гэта фотаздымак з архіва гэтага чалавека, але крыніца на той праект, які вы вядзеце? Так, я даю заўсёды спасылку на свой праект, але вось менавіта не без нейкай вось гэткай такой сувязі з маёй асобай. То бок я даю менавіта спасылку на сайт, як сайт, дзе можна знайсці ўсю інфармацыю па Магілёву. То бок не, я кажу, што вось гэта мой сайт. Я кажу, вось ёсць сайт, дзе ёсць, і там нідзе маё імя там ніяк не ўсплывае. Сутнасць таго, каб людзі ведалі вось гэтую спасылку. А ўжо там стараюся на здымках цяпер вось ужо на саміх здымках проста наўпрост пісаць, бо можа калісьці, я не знаю, калі будзе час, не ведаю, калі рукі дайдуць, перарабіць старыя здымкі таксама і паднапісаць на ўсіх, адкуль яны ўзятыя, бо каментарыі сапраўды ніхто не бачыць, і мала хто бачыць, мала хто ведае, што они наогул ёсць, проста вось яна фотка. Или, напрыклад, у пошуку, калі нехта шукае і прыходзіць гэты здымак, ён прыходзіць без каментарыяў, а проста здымак, і людзі яго проста капіруюць, і яны ўжо не ведаюць, адкуль і што. І сапраўды тады губляюцца вось гэтыя ўсе сувязі, і сапраўды крыўдна тым людзям, якія яго сабралі, якія яго перадалі, каб карысталіся, а ніхто нават не ведае, што яны гэта зрабілі. Згодзін. А наконт колькасці, калі казаць там, напрыклад, 5000 зараз, для Магілёва гэта шмат ці не? Гэта вельмі шмат, сапраўды, і як заўсёды гэта шмат, але як заўсёды гэтага не хапае, гэта ўсё яшчэ мала, бо так атрымліваецца, што некаторыя месцы проста іх ёсць безліч здымкаў адной і той жа кропкі ў розныя часы, з розных ракурсаў, а некаторыя мясціны, якія нават у цэнтры горада, і нейкія сапраўды нейкія важныя мясціны ніколі не сустракаюцца ні на здымках, ні на малюнках, і няма іх дагэтуль. А ёсць нейкі вось пералік мясцінаў, лакацыі, якія вось у топе па пошуках патрэбна вось, няма гэтых здымкаў з нейкай пэўнай лакацыі, але вось на гэта некае такі вось жаданне знайсці? Нават каб быў нейкі топ, то нават не ведаю, але шмат якія будынкі вось па цэнтральных вуліцах, якія яны трапляюцца вось літаральна недзе маленькім кавалачкам, і ты вось усё чакаеш, калі яны ўжо трапяцца ў поўны там вот будынкі, якія зараз насупраць універмага ў Магілёве, там зараз Прыорбанк знаходіцца, вось гэты будынак, ён пакуль што, гэта старажытны будынак, яшчэ стары дарэвалюцыйны, перароблены шмат разоў, зараз не пазнаць яго ў арыгінале, і ён ёсць у мяне адзін толькі на адным здымку на нямецкім ваенным, але ў далечыні, і здымак быў без рэзкасці, то іх там рукі трэсліся, і здымак размазаны, і будынак як нібыта ёсць, але яго і няма. І таксама хацелася мне заўсёды, моя мара, гэта сабраць больш-менш якасныя будынкі магілёўскіх сінагог, якіх было вельмі шмат, і на здымках ёсць літаральна некалькі штук. І шмат зноўку такі я знайшоў на нямецкіх
Але, на жаль, без нейкай прывязкі да назвы, да што гэта было. То бок я бачу, гэта будынак былой сінагогі, але што за яна, невядома. Запытаюся пра падыходы, якія ёсць да збораў матэрыялаў. Ён ёсць увогуле падыход? То бок там тэматычны, часавы, геаграфічны? Геаграфічна, адпаведна, так, бо збіраю толькі Магілёў. Не таму, што мне не падабаюцца іншыя гарады, а проста таму, што гэта не такая танная справа і проста грошай няма, каб збіраць усё. І часам нават, калі я бачу на eBay, калі сыходзяць здымкі вельмі цікавыя іншых гарадоў, і проста сапраўды шкада, што немагчыма іх таксама ўратаваць і перадаць тым, хто збірае тыя гарады. І проста немагчыма. На Магілёў не кожны час хапае, то геаграфічна, адпаведна, гэта Магілёў. Але таксама трошкі прыгарады такія больш-менш вядомыя. Зноўку іх я не шукаю, але калі яны трапляюцца, то стараюся іх таксама перахапіць. Тая ж Салтанаўка, Любуш, яшчэ нешта. Вось такі менавіта тое, што зараз ужо амаль Магілёў. У астатнім звычайна абмяжоўваюся я па часе, то бок савецкія здымкі мяне ўжо ў меншай степені цікавяць, бо большая іх частка гэта альбо партрэты людзей нейкіх, і партрэты мяне таксама гэта зусім не мая тэма, бо гэта нейкія асабістыя, гэта людзі, якія чалавек з Магілёў, ён не будзе адрознівацца ад чалавека ў Менску ў той жа час. І калі чалавеку сказаць, вось гэта ён жыў у Магілёў, окей, ён мог жыць такім чынам і ў Воршы, і ў Брэсце, і ў Гродні, і то няма нейкай прывязкі менавіта да места, акрамя яго нейкай гісторыі, біяграфіі. Але гэта ўжо іншая тэма. Спадзяюся, ёсць людзі, якія збіраюць і гэта таксама. Бо таксама цікава, але іншая тэма. Я збіраю менавіта тое, дзе можна пазнаць горад, бо для мяне спачатку гэта было вельмі важна, што горад той, якім я ведаю, гэта зусім не той Магілёў, які ён быў яшчэ нават 50 гадоў да таго. І мне было вельмі цікава менавіта захаваць вось той арыгінальны Магілёў, які быў раней. І таму я збіраў здымкі тыя, якія менавіта паказваюць тое, чаго зараз няма. Тыя савецкія будынкі, якія былі пабудаваны, збольшага яны стаяць і зараз, і будуць стаяць яшчэ вельмі доўга. Зноўку, збольшага яны не настолькі цікавыя, каб на іх звяртаць увагу, бо гэта такія шэрыя квадраты, якія ўсе аднолькавыя, і зноўку ўсе стандартныя, і ў кожным горадзе ёсць такія. Яны самі у савецкі час яшчэ самі смяяліся з таго, што ўсе гарады аднолькавыя, ўсе вуліцы аднолькавыя, ўсё аднолькавае, і чалавек можа ў іншым горадзе заблукаць і прыйсці ў такі самы дом. І таму в гэтым няма нейкага унікальнага такого гарадскога аблічча, менавіта магілёўскага чагосьці, што вылучыць Магілёў сярод іншых. Таму я збіраю звычайна здымкі недзе прыкладна да 70-х гадоў, бо там яшчэ захоўвалася нешта старажытнае. І зноўку, калі ёсць здымкі больш позняй, паказваюць старыя будынкі, нейкія, якія яшчэ на той час былі. Таксама яны цікавыя, але зноўку ў меншай ступені, бо гэта амаль тое, што мы ведаем, што мы бачым зараз. Я вось хацеў азначыць пра той жа савецкі час, і гэта ўжо там пасляваенныя гады, што на тых здымках можна пабачыць, я думаю, нізкую забудову Магілёва, тую ж самую драўляную, бо яшчэ не ўсе плошчы забудавалі шматпавярховікамі, і можна было пабачыць, не ведаю, адметныя рысы там драўлянай спадчыны. Так, таму я кажу, што вось да 70-х гадоў яшчэ захоўваўся той вось нейкі дух арыгінальнага Магілёва. Яшчэ на тых здымках, калі людзі здымалі проста вуліцу, проста нейкае сваё асяроддзе, то там вельмі часта трапляліся менавіта вось такія унікальныя мясціны, якія потым ужо ў 70-х ўсё гэта урбанізавалася, ўсё гэта зносілася, вуліцы знішчаліся, пракладваліся зусім іншыя, і там ужо не так цікава. І таксама цікава, што ў Магілёве гэта было некалькі вось гэтых хваляў такіх перабудоваў пасляваенных. Зразумела, вайну ўсё пацярпела, і потым у першую чаргу зачысцілі цэнтр горада, і потым напрыканцы 50-х зруйнавалі рэшткі вось ратушу і асноўныя цэрквы ў цэнтры горада. Всё гэта было знесена. І потым у 70-х ужо ўзяліся менавіта за цывільную, за грамадзянскую ўжо забудову, за рэвалюцыйныя ўжо жылыя дамы і іншыя, якія проста былі перашкаджалі вось гэтаму светапогляду, што мы зараз руйнуем усё мінулае і будуем новую светлую будучыню. Вось я задумаўся, што праз пэўныя дзесяцігоддзі фактычна людзі ж будуць збіраць яшчэ там, не ведаю, будзе, не тое, што мода, але будзе інтарэс ужо там да больш позніх савецкіх часоў, да 90-х, каб паглядзець увогуле, як там урбанізацыя ідзе. Не задумваліся увогуле, каб
закласці нейкі падмурак, ну падумаць так наперад, што ну праз гадоў 20 то ўжо буду збіраць вось не ведаю там 90-е, то Ну, іх пачну ужо збіраюць, ужо ну ёсць. я не ведаю, мабыць там нулевыя там. Ну, зараз яно ёсць у нейкай вось у гэткай настальгіі па 90-м, якая зараз таксама вось яна маецца у інтэрнэце, таксама людзі вось неяк, якія ўжо тады былі падлеткамі, зараз яны ўжо сталыя людзі, яны ўжо ностальгіруюць па тым часам, як нашы бацькі, можа, ці деды ностальгіруюць па 60-м, 70-м, так, вось ёсць те, хто зараз ужо ностальгіруе па 90-м, і сапраўды збіраюць і здымкі збіраюць, і розныя рэчы, але я не ведаю, гэта такі ўжо, таксама гэта здымкаў з 90-х і далей іх значна больш. Гэта ўжо не калі фотоапарат нават у 80-х, нават у 70-х гэта яшчэ была рэдкасць, гэта было далёка не ў кожнага, і гэта ўсё яшчэ былі стужкі, якія былі абмежаваныя колькасцю кадраў, і людзі звычайна здымалі, зноў калі ёсць у іх 30 кадраў, яны здымалі сабе, нейкіх родных там і туды і сюды, і проста здымаць горад, гэта ўжо было нейка менавіта для аматараў нейкай вось гэтай спадчыны краязнаўства, і таму гэтых здымкаў сапраўды іх не шмат. А калі ўзяць 90-е, там ужо гэта было больш даступна, ўжо больш проста, у кожнага была ўжо гэтая мыльніца, якой здымалі ўсё, што толькі можна, і гэтых здымкаў бясконцая колькасць, іх сабраць амаль немагчыма будзе. Калі нават нехта гэтым займецца, гэта будзе бясконцы праект. Гэта проста трэба будзе рабіць сапраўды асобную ўжо нейкую такую вось платформу менавіта пад сучасныя здымкі, бо іх вельмі шмат. Зразумеў. Давід Олег, усё з чаго ж ці пачыналася, ну і збор тых жа здымкаў ён пачынаўся. У вас ёсць нейкая гісторыя таго, з чаго ўвогуле пачыналася? Якія выявы яны зматывавалі, ці мабыць быў нейкі дамашні фотоархіў са здымкамі, і пераглядаючы іх з'явілася ідэя, чаму бы не збіраць? Не, насамрэч, на жаль, сямейных амаль не было, то бок звычайна у нас у сям'і захоўваліся здымкі вось гэта звычайна плану, што вось я, вось мае дзеці, мае бацькі, і без вось нейкай вось такой сувязі з горадам, і проста мне пачыналася з таго, што наогул мне была цікавая гісторыя. Гісторыя ў мяне это было маё такое невялічкае хобі, мне было цікава заўсёды гісторыя глобальна, і гісторыя Магілёва адпаведна, і мне хацелася паглядзець, як выглядаў горад. І доўгі час я проста збіраў сабе на кампутар вось гэтыя старыя здымкі, якія на той момант можна было знайсці ў інтэрнэце, іх яны зараз таксама вядомыя, гэта вось мабыць з гэтага пачыналася кожная першая падборка у кожнага аматара вось гэтых старых здымкаў Магілёва, яны ўсе аднолькавыя для ўсіх, і ўсе іх ведаюць, яны паўсюль, яны перакідваліся яшчэ просто перапісвалі друг у друга іх з кампутара на кампутар, і потым яны былі ў сеціве, потым яны на ўсіх сайтах былі, і потым я знайшоў яшчэ некалькі і таксама пачаў збіраць сабе, і яны просто ляжалі ў мяне доўгі час, у мяне нават не было думкі, ідэі выкладваць гэта кудысьці, пакуль адзін мой знаёмы, таксама ён папрасіў, ці магу я яму перакінуць гэтыя здымкі, а я на той час ужо быў у Нямецчыне. І я падумаў, ну як я магу, то бок пасылаць гэта вельмі шмат, і яны будуць проста раскіданы, ён нічога не зразумее, яму кажу, глядзі, зараз тут ёсць такі вось класны сервіс, Пікаса на той момант быў, ось тое, што потым стала Google альбомамі, і я яму кажу, давай я там зраблю альбом, я туды ўсё закіну, адсартую, падпішу, і ты будзеш глядзець. І я вось рабіў гэта збольшага для гэтага сябра. А потым мне гэта ідэя спадабалася, я падумаў, окей, а чаму не развіць это, чаму не пачаць гэта развіваць і закідваць туды іншыя здымкі, бо ўжо зрабілася нейкая сістэма, зрабілася структура, зрабіўся нейкі вось гэтыя здымкі, яны ўжо не былі хаатычна раскіданыя, гэта было менавіта структураваная такая праца. І тады я пайшоў, тады быў такі форум магілёўскі, дзе магілёўцы розныя гаманілі на розныя тэмы, і там была таксама адна такая адгалінаванне менавіта па гісторыі і па здымкам, і я там зрабіў вось гэта адгалінаванне, дзе прасіў іншых, каб яны дзяліліся сваімі здымкамі, каб мы разам абмяркоўвалі здымкі, разам шукалі, і каб я іх потым закідваў вось у мае гэтыя альбомы. І вельмі гэта дало менавіта вось гэты такі штуршок, з якога пачынаўся гэты праект. І шмат людзей тады мне дапамагала, і мы разам сапраўды мы шукалі, ці гэта сапраўды Магілёў, ці гэта нейкі іншы горад, проста Магілёў падпісалі, ці наадварот, гэта Магілёў, які усе думаюць, што гэта Смаленск, і вызначалі мясціны, шукалі, як прывязаць здымак да мясцовасці. Ну, карацей, рабілі вось тое, што потым зрабіў мой праект.
І менавіта там упершыню я знайшоў магчымасць, што можна, аказваецца, гэтыя здымкі набываць у арыгінале. То бок у мяне нават не было такой думкі, што гэтыя здымкі гэта нешта такое, што яно проста знаходзіцца на рынку. То для мяне гэта былі нейкія артэфакты, якія недзе ляжаць, яны захоўваюцца і нідзе няма. І калі нехта скінуў туды ў гэты форум спасылку на eBay, што там прадаваўся здымак, я падумаў, а чаму я не гляджу, ніколі не глядзеў? Чаму я на eBay магу набыць сабе, не ведаю, тэлефон ці фотакамеру, а чаму я не магу там глядзець таксама і здымкі? І тады вось я пачаў глядзець і набываць амаль усё, што проста там з'яўляецца. Дагэтуль я кожны дзень штодня праглядаю ўсё, што прыйшло за апошнія суткі, гляджу, што там прыйшло і шукаю, каб чагосьці мой лёс. Калі з'яўляецца, адразу стараюся это выкупіць. Вось я з тых часоў. А першая вось гэта сустрэча з eBay, ну, наконт фотаздымку, калі яна была? Ну, колькі год таму гэта было? Гэта быў 2010 год. За 16 год як рынак змяніўся? Рынак паменшыўся. Зараз ужо сапраўды апошнія 2 гады вельмі рэдка нешта з'яўляецца. І нават часам здаецца, ну, няўжо я ўжо ўсё выкупілася, няма больш. Але потым зноўку што нешта прыходзіць. Насамрэч было настолькі, што пару месяцаў таму я дайшоў да таго, што я проста выставіў у інтэрнэт усё, што ў мяне ёсць. У мяне ўж больш не было такіх здымкаў, якіх няма ў інтэрнэце. І я нават у сваім вось ёсць там яшчэ ў кантакце такая суполка, дзе я выставляю менавіта гэтыя ваенныя здымкі. І я там напісаў, і раней гэта было, я 3 дні на тыдзень выставляў новы здымак. Панядзелак, серада, пятніца, гэта былі вось кожны дзень новы здымак. І ў нейкі момант я сказаў, усё, здымкаў больш не будзе, бо іх няма, іх проста няма больш, яны спыніліся. Потым зараз ужо зноўку трохі падцягнула, але быў момант, калі гэта было ўсё. 16 год, гэта сапраўды вялікі час. Нават больш 16+, бо, ну, я так разумею, гісторыя з Пікаса. Так, і таксама вось тады менавіта на тым форуме з'явілася вось гэтая мая думка, то бок я упершыню сустрэў гэтую ідэю, што здымкі яны ёсць, але іх альбо не даюць, то бок я ведаю, што ёсць здымак, я ведаю, дзе ён ляжыць, але здабыць яго адтуль немагчыма, то бок ёсць нейкі дробненькая нейкая вось гэтая такая праглядны здымак, ты ведаеш, што ён ёсць, а ўзяць яго немагчыма. Альбо наадварот, ён ёсць, і я магу яго ўзяць, і я магу яго глядзець, але ў мяне няма дазволу яго публікаваць. То бок таксама такія яны не часта ёсць такія здымкі, у мяне ёсць нават асобная такая тэшка на камп'ютары, здымкі, якія нельга публікаваць, а можна на іх глядзець, бо чалавек нейкі, ён не хоча, каб яны трапілі ў сеціва, але ён давярае мне, што он дае іх мне дзеля даследаванняў, каб я проста ведаў, як там гэтае месца выглядала ці яшчэ для чагось, але вот дазволу на публікацыю няма і гэтых здымкаў няма. Часта гэта выпадкі з такой забаронай? Часам гэта былі, напрыклад, здымкі, якія мне розныя музеі давалі, то бок у іх пэўная палітыка, што яны іх могуць выстаўляць у сябе на экспазіцыю, а калі яны будуць у інтэрнэце, то людзі не прыйдуць у музей, будуць глядзець іх у інтэрнэце. І тады яны мне іх давалі для даследавання, але публікаваць было нельга. Альбо гэта таксама нейкія прыватныя здымкі ад нейкіх людзей, якія потым хваляваліся, што гэтыя здымкі, калі яны трапяць у інтэрнэт, то кожны будзе іх выкарыстоўваць у нейкіх сваіх гістарычных працах, у даследаваннях без спасылкі зноўку на крыніцу, на сапраўднага ўладальніка гэтых здымкаў, і яны застаюцца ляжаць. І таксама ёсць яшчэ іншае, гэта калі чалавек нейкі здымак здабыў з нейкага архіва, але падпольным чынам, і ён не можа, калі здымак з'явіцца ў інтэрнэце, то адразу падумаць на гэтага чалавека, што ён яго ўцягнуў, і тады, то бок я проста падстаўлю чалавека, што ён узяў гэты здымкі. Цікава праспытаць было пра гэту гісторыю, але, канешне, не распавядзеце. Не, ёсць такія, бо ёсць шмат архіваў без імёнаў, ёсць шмат архіваў. Ёсць шмат архіваў і ў Нямецчыне, і ў Расіі, і ў Беларусі, дзе ёсць здымкі, і магілёўскія ў тым ліку. І ёсць людзі, якія па розных справах там маглі працаваць і мелі нейкі дотык з супрацоўнікамі. І чыста вось гэтак па знаёмству яны нейкія здымкі проста пераздымалі на камеру, ці яшчэ ці бралі нейкія копіі, ці можа нават арыгіналы. Пра гэта не ведаю, такіх я яшчэ не бачыў, якія маглі ўцягнуць арыгінал. Звычайна гэта альбо перафоткі, альбо копіі, але яны без дазволу, без нейкага, то бок з нейкіх матэрыялаў, якія захоўваліся без дазволу публікацыі ці нешта яшчэ іншае. То бок яны ёсць, але іх няма, іх ніхто не бачыць.
Вось наконт таго, што ёсць здымкі, да якіх няма доступу ўвогуле. Гэта ж гісторыя пра тыя слайды і чорна-белыя каляровыя стужкі ваенных часоў. Я бачу апошнія апдейты па пошуках і знаходках вось гэтых здымкаў пісалі. Апошні апдейт быў снежань 25 года, здаецца. Што штосьці яшчэ атрымалася адшукаць, але яшчэ не ўсё. І ёсць чалавек, які ўвогуле валодае здымкамі, выявамі здымкаў, але не прадае, напрыклад, там і не паказвае. Увогуле, можаце ад самага пачатку распавесці, бо я там чытаў, што там ёсць як мінімум 3 этапы, як яны знаходзіліся і што знаходзілася, так неяк па порцыях. Невядома, сапраўды гэта нейкая містычная дэтэктыўная гісторыя, якая яна пачыналася, вось я ўжо не памятаю, 3 гады, здаецца, 3 альбо 4 гады таму яна пачалася, калі вось на eBay раптам чалавек выкінуў вялікую колькасць вось гэтых слайдаў каляровых, гэта каляровыя дыяпазітывы. Гэта вельмі рэдкая рэч наогул з тых часоў, то бок это было пачатак каляровай фатаграфіі, і яны каштоўныя нават проста самі як прадмет, як рэч, як нейкі вось гістарычныя, і людзі іх збіраюць проста як пачатак каляровай фатаграфіі. І вось яны з'явіліся, і там было вельмі шмат здымкаў Магілёва, цікавыя мясціны, і я адразу бачыў, што гэта будзе нейкая сенсацыя, і што каштаваць гэта будзе проста процьму грошай. Іх было шмат, і прадавец выставіў, ён так пісаў у апісанні да гэтых лотаў, што ні ў якім разе не адказваю на прапановы набыць гэта па-за аўкцыёнам проста напрамкі, бо часта таксама калі віжу нейкі здымак, і я разумею, што я не хачу за яго зараз на аўкцыёне спрачацца, мне нават прасцей за яго заплаціць трохі больш, чым ён зараз каштуе, і ён 100% будзе ў мяне. Я пішу тады прадаўцу, што ці можна гэты здымак набыць, альбо наадварот, калі там калекцыя з 100 здымкаў і там 2 магілёўскіх. Мне няма сэнсу проста набываць, плаціць шмат грошай за ўсё магчымае, што там ёсць, мне патрэбна 2 здымкі. Я прашу, ці можна іх вось толькі гэтыя 2 мне прадаць, бо я родам з гэтага горада, я стараюся там захаваць спадчыну і ўсё такое. Карацей, і я падумаў, што ён не хоча. Я, як чэсны чалавек, не прапановаў, чакаў да канца, адразу распачаў звязаў з усімі знаёмымі, шукаць грошы, бо я разумеў, што гэта будзе каштаваць, прашу, у мяне няма столькі. Это будзе паўтор гэтай гісторыі з Першай сусветнай, з 18 годам, калі я аддаў там суму проста неверагодную, это было самы вялікі на гэты час набытак. Я ведаў, што гэта яно пераплюнуць, гэта будзе нешта неверагоднае. І я чакаў, ужо шукаў гэтай магчымасці, і каб набыць ужо не важна сколькі, і ўжо потым шукаць грошы, каб заплаціць. І недзе за 2-3 дні да канца аўкцыёна гэтыя здымкі знікаюць, яны здымаюцца з аўкцыёна, і іх больш няма. І я ў шоке, я пішу гэтаму прадаўцу, што зрабілася. Я разумею, што нехта такі зрабіў яму прапанову, ад якой ён не мог адмовіцца. Гэта было зразумела адразу, і я яму кажу, можа, я магу набыць хаця бы іх адсканаваны варыянт, я гатоў заплаціць хаця бы за копіі, хоць нешта. Ён кажа, не, гэтыя здымкі, іх там заліла вадой, яны знішчыліся, іх няма больш. Яны знішчыліся фізічна, іх больш не існуе. Ось ты сволач. І ўсё, і для мяне гэта было на той момант, гэта была страта, якая проста, гэта былі здымкі стагоддзя, гэта было нейкі такі вось скарб, які больш не будзе. І потым гэта ўжо неяк забылася, але ўсё роўна час ад часу яно нейкі ікалася мне шмат разоў. І потым раптам я бачу, што з'яўляецца зноўку ад нейкага іншага чалавека некалькі здымкаў з той калекцыі. Літаральна 1 ці 2. І я адразу пішу, што я ведаю гэтыя здымкі, я ведаю вось гэтую ўсю гісторыю, і адкуль яны ў вас, адкуль яны ўзяліся, бо мне казалі, што іх больш няма. І тады вось мне чалавек сказаў, што нет, іх тады набылі 3 нейкіх калекцыянеры, яны іх падзялілі паміж сабой, і што ў іх вось у таго, хто зараз выставіў, у іх ёсць толькі частка. Другую частку таксама у іх ёсць кантакты таго чалавека, дзе яна ёсць. З трэцім няма ніякай сувязі, ён ананімны набыў і знік. І вось у таго, хто іх выставіў, я ў яго іх такі набыў, яго частку набыў цалкам. Таксама там мы сабіралі з талакой, сабіраўся ўжо там, я выйшаў ужо напрамую, там тыя здымкі 2, якія былі ў сеці, я іх выкупіў, а тое, што ён яшчэ не паспеў паставіць у продаж, іх я ўжо купіў напрамкі, і там ужо таксама збіраў грошы, бо каштавала значна танней, чым я чакаў.
Сапраўды гэта было значна танней, можна было ўжо пацягнуць, і гэта было добра. Для гэткіх здымкаў гэта было амаль ну, не бясплатна, але вельмі танна. І на гэтым усё скончылася. Потым ён таксама яшчэ папрасіў таго іншага чалавека, які мае іншыя здымкі, каб ён таксама некаторыя з іх мне прадаў. От там ён некаторыя хацеў сабе пакінуць. Яго цікавілі менавіта вось этнаграфічныя здымкі, якія здымаліся пад Магілёвам, не ў самім Магілёве, а менавіта ў Салтанаўцы, дзе здымаліся сялянскія хаты, вось менавіта вось магілёўскія нейкія вось гэтыя сяляне, якія там жылі, там нейкія дзеці, моладзь, вот проста здымкі вось такія этнаграфіі. Мяне в меншай ступені цікавілі для паўнаты калекцыі хацелася б, але гэта не тое, за што я б спрачаўся. Выбачайся, што пераб'ю. А вось паходжанне гэтых людзей вядома? То бок яны мелі нешта супольнае з Магілёвам, альбо гэта ну проста там аматары фотаздымкаў? Не, гэта былі менавіта калекцыянеры вось каляровых здымкаў, першых каляровых здымкаў. Бо таксама гэта менавіта аматары менавіта гісторыі фатаграфіі. Яны набываюць гэтыя здымкі як проста вось помнік таго часу, калі гэта было вось піянеры каляровай фатаграфіі. І вось яны гэтыя здымкі сабе хацелі. Некалькі гарадскіх я ў яго ўсё-такі выкупіў. І на гэтым таксама ўсё спынілася. І была вось яшчэ там вось гэта гісторыя з чорна-белымі стужкамі, якая таксама яны прадаваліся. І кошт зайшоў да больш за 1000 еўра за іх. 1000 я гатоў был аддаць нават, бо я ведаў, што там ёсць магілёўскія, але прадавец не мог сказаць сколькі. То бок там было недзе вось там у мяне здымак на сайце, там колькі вось там скручаныя стаяць гэтыя стужкі у скрынцы, там іх каля 50 стужак, калі ў кожнай нават па 20 кадраў, гэта 1000 кадраў. Але колькі з іх Магілёў, там можа толькі адна стужка, а остальное будзе нешта іншае. І я не ведаў, і аддаваць вось за гэта ката ў мяшку столькі грошай я быў не гатовы, іх набыў нехта іншы, але не заплаціў. І прадавец звярнуўся да мяне ўжо ў прыватным чынам і кажа, ці не хочаш ты іх набыць там за той вось большы кошт. Я яму кажу, пакажы мне, што за здымкі, проста мне не трэба добрая якасць, проста каб я ведаў, што там ёсць Магілёў. І он кажа, не, я нічога не пакажу, альбо ты бярэш, альбо не. То я кажу, не. Я не гатовы аддаць зноўку за невядома што. І гэтыя здымкі яны зніклі, іх няма. Потым яны зноўку былі у таго чалавека, у каго каляровыя, яны былі ў яго і гэтыя чорна-белыя. Я яму кажу, можа ты мне іх пафоткаеш, альбо правда, няма часу, а потым о, няма ўжо і стужак. То бок сапраўды гэтыя вось, бо ёсць таксама вялікі пласт гэтых перакупшчыкаў, гэтых такіх спекулянтаў, якія менавіта проста яны набываюць тое, што ведаюць, што потым будзе каштаваць больш і перапрадаюць. Сапраўды ім часам шкада свайго часу вось рабіць нейкія разглядаць, што там за здымкі, яны ведаюць, што ну не хочаш браць, знойдзецца іншы, які заплаціць вялікія грошы забіраць. Іх ім проста не цікава было са мной далей весці нейкія вось гэтай размовы. Таксама вось як і таксама з гэтай апошняй гісторыі, што снежаньскай з мінулага году. Таксама я ўбачыў, што зноўку з'явіліся нейкія кадры гэтыя каляровыя нашы магілёўскія. І я пішу зноўку гэтаму прадаўцу, што адкуль, як. Ён кажа, не, вось да мяне трапілі, у мяне ёсць там іх 200 слайдаў. І кажа, хочаш, забірай іх. І зноўку за 1000. Бо па 5 еўра за слайд. І я разумею, што гэта шмат, і Магілёва там не так, бо ён выстаўляў, тыя, што ён выстаўляў, там магілёўскіх было палова, і з іх самого горада яшчэ менш, а зноўку гэта нейкія немцы купаюцца ў возеры на Салтанаўцы, іх хапае там 5 кадраў, навошта іх 20 кадраў, як яны там купаюцца, гэта не настолькі гэта цікава, каб іх столькі глядзець, то браць усё я не хацеў, але хацелася ведаць, што там яшчэ ёсць, якія там яшчэ, можа там ёсць такі, да, нейкія важныя здымкі. І ён кажа, не, мне я лянуся, гэта ўсё перафоткаць, гэта ж іх трэба 200 здымкаў і што-то з імі рабіць, як іх здымаць. Карацей, ён ленаваўся, потым ён уехаў, ён быў нейкі румын, які жыве ў Нямецчыне. І ён кажа, я зараз, і гэта было ўжо перад навагоднімі святамі, ён кажа, я зараз еду у Румынію назад, і потым я вярнуся і астатак выстаўлю зноўку на продаж. І вось дагэтуль яго няма. Ні яго, ні здымкаў. І я ўжо думаю, можа яму напісаць, ужо 2 месяцы прайшло, ўжо новага году, дзе ты са сваімі фоткамі. А гэта вось, ну, гэта снежанская гісторыя і гэтыя 200 слайдаў, гэта
з першапачатковага гісторыі. Гэта ўсё з той самай гісторыі, бо тыя самыя працяг тых самых здымкаў, некаторыя здымкі, якія былі там, і цяпер яны проста тыя вось купанне немцаў у Салтанаўцы, это таксама іх там, мабыць, кадраў 60 было. У мяне іх ужо было шмат з той першай калекцыі, і тут я бачу, што гэта тыя самыя людзі на тым самым месцы, і просто з іншага ракурсу я разумею, што это тая самая калекцыя, той самы аўтар, таму я хацеў набыць іх. На самом пачатку атрымалася же, што набылі іх 3 калекцыянеры, одну частку вы... Так, і вось я мяркую, што вось гэты трэці, яна кудысьці пайшло далей, потому што больш ніадкуль. Можа, ён сам прадаў, можа, не дай бог, памёр, і таксама, можа, стары быў чалавек, памёр, і яго нашчадкі проста прадалі кудысь далей. Такое таксама часта здараецца, што чалавек проста ён збірае ўсё жыццё свае здымкі, потым ён памірае, і дзецям яны наогул не цікавыя, яны іх выкідваюць на рынак, і ўсё. То бок на сённяшні момант атрымоўваецца першая частка, яна набыта у вас, другая частка часткова набытая? Другое часткова набыта, часткова я не маю, ёсць толькі вось гэтыя прэв'юшкі, як яны называюцца, вось праглядныя здымкі, яны часткова ёсць. І вось гэтая новая, з яе я таксама частку прэв'юшак я выцягнуў, там іх каля паловы ён ужо выставіў на продаж, палову ён прадаў. І з іх я прэв'юшкі ўсе захаваў, таксама іх пачаў зараз публікаваць. І набыў я каля 25 здымкаў такі набыў, саміх гэтых слайдаў я набыў. Нейкіх найбольш такіх цікавых, там, на жаль, самого горада там ёсць толькі не шмат, там панарамы знятыя для тых, хто ведае, з боку завода Кірава, і адтуль бачна якраз это панарама Дняпро, і над ім горад, і вось адтуль знятыя здымкі горада, і зноўку Салтанаўка ў розных ракурсах. А вядома ўвогуле, колькі было на сам пачатку слайдаў? Невядома, вось таксама гэта нейкая загадка, і невядома, колькі было, колькі іх засталося, і гэта такі вось бясконцы працэс іх ратавання. Слухайце, Давід Олег, а ўвогуле ёсць разуменне, навошта гэтыя здымкі рабіліся? Ёсць, бо гэта як заўсёды, калі людзі прыязджалі на нейкае месца, якое для іх новае, як турысты, у вайну гэта звучыць неяк трохі дзіўна, але сапраўды яны прыязджалі на новае месца, якое было для іх экзотыкай, і яны здымалі проста для сябе, яны пасылалі гэта родным у Нямецчыну, яны проста дзяліліся потым успамінамі з сябрамі, што вось мы тут служылі ў гэтым месцы. Ёсць шмат менавіта альбомаў саміх гэтых салдацкіх, у мяне ёсць іх некалькі штук. Сапраўды яны проста на памяць сабе збіралі, што вось я служыў тут, вось і так выглядалі гэтыя мясціны, і ў немцаў у іх было сапраўды камеры, для іх гэта была не раскоша, як у Савецкім Саюзе. Амаль кожны меў уласную камеру, окей, гэта не заўсёды было нешта вельмі якаснае і прафесійнае, але вось тыя мыльніцы, вобразна кажучы, яны ўжо у немцаў яны былі, яны здымалі проста ўсё, што толькі можна. Якасць не заўсёды хорошая, не заўсёды гэта добра надрукавана было, але здымкаў вельмі шмат. А як гэтыя слайды маглі захавацца? То бок фактычна яны былі наўпрост у нейкі час вайны дасланы ў Германію? Яны іх дасылалі, альбо і яны часам таксама, яны ж гэтыя салдаты, яны не заставаліся ўвесь час на фронце. Яны мелі там нейкія вакацыі, яны здымалі здымкі, потым яны ехалі на радзіму, і там ужо яны праяўлялі гэтыя стужкі, друкавалі здымкі, менавіта ўжо ў Нямецчыну, пакуль яны былі на вакацыях. І таму частка так і заставалася ў сям'і, частку яны дасылалі, некаторыя вярнуліся з вайны, то бок яны там не ўсе загінулі, некаторыя вярталіся, і гэты альбом вярталіся з імі. Калі я не бутаю, вы там нават і імя фотографа, патэнцыйнага фотографа высветлілі? Вельмі на тых каляровых такі, да, там ёсць на тым вось на этой скрынкі, дзе яны захоўваліся. Мне вось гэты першы прадавец, які такі пагадзіўся мне ўсё аддаць, ён таксама сфоткалі гэтую такую картку гэтага чалавека, дзе ён праяўляў тыя здымкі, то бок яго замова на праяву здымкаў. І там захавалася яго імя. Але гэта насамрэч вельмі рэдкі выпадак, бо звычайна гэтыя здымкі яны ўжо перапрадаюцца праз 3-4 рукі, і ўжо не захоўваецца ніякіх каардынат менавіта таго чалавека, які іх здымаў. Тут пашанцавала. А ці спрабавалі высветліць лёс гэтага чалавека? Я спрабаваў пашукаць яго, але нічога такога, то бок не знайшлося нейкіх
прамых нейкіх сувязей з ім, то бок там я не памятаю, што фамілія была нейкая не тое, каб вельмі рэдка. Такіх людзей у тым рэгіёне можна знайсці іх некалькі тысяч, і шукаць, хто менавіта з іх быў той чалавек, гэта вельмі цяжка. То бок вось адваротная сітуацыя была вось з маім перакладам. Я перакладаў кнігу пра палоннага немца, пра не ведаю, ці ведаеце вы, было такая, то бок чалавек, ён быў немец, які служыў Беларусі, потым у Магілёве ён быў падчас вызвалення Магілёва. Ён быў апошні з тых немцаў, якія склалі зброю. І вось ён апісваў менавіта вызваленне Магілёва, потым жыццё ў магілёўскіх лагерах для палонных немцаў і вяртанне дадому. То бок усё гэта вельмі падрабязна, з усімі эмоцыямі, з абставінамі. І я гэту кнігу пераклаў на беларускую мову. На жаль, так і не выдаў, яна ёсць у сеціве, ёсць частку я выставіў, але асабліва ніхто чамусьці не зацікавіўся, хаця гісторыя вартая нават экранізацыі ў серыял, бо прыгоды неверагодныя і цікава вось апісанне гэта ўсё. Так вось, і яго я знайшоў яго сям'ю, я знайшоў яго унучку і быў з ёй на сувязі. Яны нават былі гатовыя даць мне афіцыйна аўтарскія правы на выданне перакладу. Але так і не знайшоў у Беларусі таго, хто мог бы гэта выдаць. Потым такі знайшоў, але гэта было вельмі няшчасны выпадак, бо гэта быў няшчасны фядута, якога потым амаль адразу арыштавалі і пасадзілі. То бок выданне з гэтым, ідэя з выданнем яна накрылася, і так яно засталося ў стале ляжаць. Згадалі пра тое, што вось там ладзіліся выставы, то бок, напрыклад, там увогуле была супраца, то бок фактычна тыя ж зборы, якія рабіліся, тых жа здымкаў, яны выкарыстоўваліся пэўным чынам, як мінімум вось адной установы. Так, то бок у ратушы яны выкарыстоўваліся і здымкі, і таксама і копіі я вось набываў у расійскім архіве кінафотадакументаў, копіі здымкаў Магілёва вось таксама і 44-го года, вось адразу пасля вызвалення ад немцаў, і здымкі часоў стаўкі, калі Мікалай II быў у Магілёве. І вось гэтыя здымкі я набываў, і потым таксама яны копіі гэтыя, яны былі ў ратушы, выкарыстоўваліся там. Дагэтуль іх на сайце, мяркую, вісяць. А якія яшчэ там былі каналы, так мовіць, выкарыстання здымкаў? Парафразую. То бок вы робіце нейкую справу, атрымоўваецца, збіраеце ось калекцыю здымкаў, часткова гэта фізічна ў вас знаходзіцца, часткова гэта там наўпрост у лічбавым фармаце, і пасля гэта альбо наўпрост ляжыць захоўвацца, альбо там і не толькі альбо, а і таксама можа выкарыстоўвацца. І вось ёсць прыклад з музеем, што яно выкарыстоўвалася, то бок рабіліся выставы, фізічныя таксама копіі маглі захоўвацца ў музеі. А якія яшчэ былі вось выпадкі? Ці ведаеце вы, калі ваша праца яна была карыснай у іншай справе? Насамрэч, больш амаль не было нідзе, што шкада. То бок моя ад пачатку была ідэя, што гэтыя здымкі яны будуць дзеля выкарыстання для нейкіх даследаванняў, але вось на тое, каб я недзе бачу гэта, можа оно недзе ёсць, можа недзе нехта імі карыстаецца для даследаванняў, але пра гэта я нічога не ведаю, то бок я ніколі не бачыў. Была зноўку такі з Алексеем Бацюковым яго праект па вось гэтаму патопу магілёўскаму 42-го года, які ён выпусціў вось альбом, і далей таксама гэта базіравалася ўсё на маіх здымках. І потым ужо да здымкаў ён ужо шукаў дакументы, каб зрабіць вот такое вось гэтае дакументальнае, візуалізіраванае нейкае вось апісанне той падзеі, і на гэтым і ўсё. Сапраўды чакаў значна большая нейкага вось іх выкарыстання на публіцы. Але вельмі гэта часам звярталіся нейкія школы ці вось такія нейкія напаўпрыватныя гурткі, якія пытаюць, ці можам мы выкарыставаць тыя здымкі ў нас у нашых нейкіх праектах, але гэта ўсё на такім было аматарскім больш узроўні. І вельмі шкада, што гэтыя матэрыялы яны ляжаць, і ніхто насамрэч імі не карыстаецца. А вось супрацу з Алексеем Бацюковым, магілёўскае цунамі, калі вы ўвогуле даведаліся пра ідэю Алексея і пабачылі вынікі, якія эмоцыі у вас былі? Я быў вельмі рады. Я быў вельмі рады, што вось нехта гэта зрабіў, то бок гэта ідэя заўсёды была. У нас з ім яшчэ мы гэта абмяркоўвалі яшчэ, калі ён быў дырэктарам. Я казаў, што ёсць у Магілёве вось нейкія вось такія вось падчас вайны. Звычайна гэта вайна, яна ўся сканцэнтравана неяк на
вось першая вось доўгая абарона Магілёва абараняецца, такі вось даўжэй за брэсцкую крэпасць, Магілёў ніяк не возьмуць, і потым вызваленне Магілёва гераічнае. І ўсё. А што там было, і потым вось я казаў, што ёсць вялікія тэмы, вось па-першае, гэта цунамі, гэта быў выключны выпадак, які проста неверагодны быў. І самі немцы яго адзначалі, і гэта бачна было па здымках, па іх эмоцыях на этую тэму, што гэта таксама для іх было нейкай такой вось выключнай тэмай. Потым, адпаведна, гэта тэма магілёўскага гета, бо ёсць шмат здымкаў, шмат успамінаў, але няма нейкага вось такога ў інтэрнэт-прасторы, няма нейкага абагульнага, дзе можна было вось як той альбом па цунамі, вось няма такого, каб можна было ўзяць, і ўся гэтая тэма вось яна ёсць у нейкім сканцэнтраваная ў руках, каб можна было пагартаць, паглядзець. І трэцяя тэма гэта вось гэты лагер ваеннапалонных, які быў на лупалаўскі лагер, дзе шмат чалавек загінула, і амаль усе загінулі проста ад таго, што іх трымалі на адкрытым паветры, проста на адкрытай прасторы ўсю зіму, і там проста там жудасная гісторыя з гэтым лагерам, і таксама я па ім сабраў шмат здымкаў, я па ім сабраў успаміны, сабраў шмат чаго, і таксама хацелася б таксама і гэта бачыць. І мы з Алексеем тады абмяркоўвалі, што варта нават можа было б асобныя сайты пад гэта зрабіць, яшчэ нешта. І вось потым толькі вось зараз, калі ён уже ў эміграцыю, яго дайшлі і рукі, і знайшоўся час і нейкія вось сілы, не ведаю, маральныя ці і фізычныя, каб зрабіць вось гэты праект. І гэта было, я быў супер рады, што ён, па-першае, калі ён узяўся, я быў ужо рады. І калі гэта атрымалася, і атрымалася вельмі прыгожа, то рады быў яшчэ больш. То бок сапраўды, бо гэтыя здымкі, яны ляжаць, і ніхто іх не глядзіць, калі яны хаця б у нейкай кнігі ёсць нейкія, яны ідуць у людзі, гэта тое, дзеля чаго я збіраю, каб здымкі шлі ў людзі, каб людзі бачылі, каб яны іх глядзелі. І калі гэта атрымліваецца, то вельмі мяне радуе. Згодзін. Насамрэч, пра магілёўскі цунамі я раней таксама не чуў. Пабачыў, што выдавецтва выдала кнігу і набыў яе. І цяпер я ведаю. Ну і пасля ўжо пагаварыў з самім Алексеем уже, але фактычна вось гэта якраз той самы прыклад, калі раней ты пра гэта не ведаў, не чуў. Ну, выбачайце, я не з Магілёва, таму мне можна прабачыць гэта. Не, ну то так, гэта наша менавіта мясцовая такая фішка, гэта цунамі. Але тым не менш, праз тое, што гэтая тэма ўзнялася, напрыклад, праз кнігу, то яе быццам бы больш шансаў быць пабачанай. Бо заўсёды, калі нешта вось так яно выцягваецца на нейкую прастору, і яно прыцягвае вялікую увагу тады ўжо не толькі для вось гэтых жыхароў гэтага горада, яны становяцца ўжо цікавымі і для іншых. І тады і вось тое, дзеля чаго я таксама думаю, што гэтыя здымкі яны павінны вось так от публікавацца, рабіцца нейкія праекты, якія будуць агульныя, і нейкія вось такія асаблівыя магілёўскія фішкі, яны будуць цікавыя і іншым, і гэта таксама і людзям будзе цікавы Магілёў. Яны будуць прыязджаць у Магілёў, каб паглядзець тыя месцы ці вось гэтыя выпадкі, бо яны сапраўды цікавыя. І ў кожным горадзе ёсць нешта такое цікавае. У кожным горадзе ёсць нейкая свая вось такая асаблівая гісторыя, якую цікава расказаць іншым, каб яны потым захацелі пра гэта даведацца больш. Варта было б гэтым займацца, варта б, каб у кожным горадзе быў нейкі вось такая нейкая супольнасць, якая б рабіла вось менавіта папулярызацыю свайго горада праз нейкія вось такія гістарычныя падзеі. Закранулі тэму пра іншыя гарады, і хацелася б вось крышачку так агульна прайсціся па самой справе, не датычна да Магілёва, а ўвогуле захавання візуальнай спадчыны. Пытанне такое, мабыць, а ці адчуваеце вы ўвогуле сваю справу і той праект вось там па зборы, як мінімум фотаздымкаў, як некую ролевую мадэлю для іншых, напрыклад, гарадоў, там, вёсак, мястэчак? Ну, хацелася б. Па-першае, хацелася б, каб гэта быў узор для іншых, бо насамрэч я не ведаю, каб у якімсь яшчэ горадзе. У Менску ёсць нешта падобнае, у Віцебску, здаецца, таксама, але там у іх трошкі інакш усё зроблена, там іншая структура, і не настолькі ўсё неяк структуравана і празрыста, там трэба сапраўды вельмі доўга разбірацца, каб нешта зразумець, і ўсё. І вось іншых прыкладаў я нават не ведаю, дзе было б менавіта вось сабрана, каб чалавек прыйшоў і мог глядзець. То бок усё для яго ўжо падрыхтаванае, каб чалавек не прыкладаў нейкія асаблівыя свае нейкія часы і галаву, каб не думаў, а проста адчыніў і глядзеў, і ўсё, ён дзе патрэбна. Вось такіх прыкладаў я не ведаю, і таму хацелася б, каб мой праект быў узорным, і каб яго капіравалі, і каб іншыя рабілі нешта падобнае. Няма. І таксама
ёсць, наколькі я бачу, што я ведаю шмат іншых людзей, якія збіраюць здымкі іншых гарадоў. Я ведаю шмат іх, і шмат каму я дапамагаў збіраць здымкі, то бок я тут набываў у Нямецчыне, набываў для іх здымкі, перапраўляў потым у Беларусь, яны мне вярталі грошы, і мы з імі супрацоўнічалі з вельмі шмат якімі гарадамі. Потым гэта трошкі, калі зараз тут з пачаткам вайны ўсё гэта перарвалася, і пасля 20-го году шмат хто з'ехаў з Беларусі, і цалкам стала не так проста гэта ўсё, і eBay закрылі ў Беларусі, зараз яны самі не могуць набываць. Таму некаторыя людзі наадварот, то бок некаторыя адпалі цалкам, і некаторыя выехалі за мяжу, цяпер яны самі могуць гэта рабіць. Некаторыя наадварот, яны ёсць сумныя прыклады, калі людзі былі арыштаваныя і часткова згубілі свае зборы, якія збіралі, часткова яно потым, калі яны ўцякалі ўжо за мяжу, то ўцякалі без, а зборы пакінуліся ў Беларусі, яны іх не могуць цяпер ніяк выцягнуць, бо яны ляжаць, яны ёсць, але ўзяць іх ніяк немагчыма. А ёсць наадварот тыя, якія наадварот яны самі не могуць набываць, і цяпер адзіная магчымасць, праз якую яны могуць гэтыя здымкі цягнуць у Беларусь. То бок некаторыя засталіся дагэтуль, некаторыя спраўляюцца самі, некаторыя, на жаль, адпалі. Але раней была вялікая колькасць людзей, якія мы з імі разам збіралі іх здымкі таксама. А вось гэтыя зборы, ну і супраца з людзьмі, якія вынікі гэтай справы? Ну то бок гэта ёсць штосьці ў пабліку? Наколькі шмат гэтага ў пабліку? Я мяркую, што шмат. Вот менавіта тыя людзі, якія набываюць здымкі самі за свае грошы, яны іх выкарыстоўваюць. Яны іх робяць з іх нейкія таксама праекты, нейкія артыкулы па гісторыі, вось такія аматарскія гістарычныя артыкулы, некаторыя робяць публікацыі навуковыя нават. Ведаю, што ў Баранавічах ёсць, быў раней сайт такі, дзе выстаўляліся розныя артыкулы па Баранавічам, менавіта па фоткам, што я дапамагаў знаходзіць. І некаторыя я дапамагаў таксама з перакладамі з нямецкай, і з ідышу, і з габрэйскай мовы, з іўрыту таксама. І таксама гэтыя матэрыялы яны потым з'яўляліся. Дапамагаў таксама адзін час Віцебскаму музею краязнаўчаму набываць здымкі. Потым мы з імі... Гэта якія гады былі? Гэта было таксама да пачатку, я мяркую, да пачатку вайны ва ўкраіне. І тады мы з імі перасталі, бо там людзі, з якімі я працаваў, яны былі вельмі моцна на баку Расіі ў гэтым усім выпадку, і гэта было неяк вельмі недарэчна з імі далей, проста я не мог з імі кантактаваць, бо гэта кожная размова, яна сыходзіла з тэмы гісторыі, сыходзіла ў гэтую вельмі непрыемную сучаснасць, дзе проста я не мог вытрымліваць гэтую размову далей, проста я з гэтымі людзьмі разрываў кантакт, і мы з імі больш не супрацоўнічаем. Працягнулі зараз пра гарады іншыя, пра ролевую мадэлю вашай дзейнасці. Мне якая думка ёсць? Намагаюся сачыць шчыльна за тым, што ўвогуле адбываецца ў тэме спадчыны, і мяне часам здзівіць, што адмысловых нейкіх праектаў іх не так шмат менавіта вось там па гарадах. То бок фактычна гэта нейкая краязнаўчая дзейнасць, але яна структураваная, і яе я не так часта сустракаю. Калі казаць пра тыя ж візуальныя выявы, то бок візуальную спадчыну, то яна больш распаўсюджана праз садсеткі краязнаўцаў, якія цікавяцца гэтай тэмай, і яны там дзеляцца тымі здымкамі, якія ёсць, там якія знойдзены, куплены і так далей. Але фактычна, ці можна казаць гэта пра некую структуру, дакладна не. І тым самым увогуле, на маю думку, я лічу, што гэта рэдкая з'ява ўвогуле, калі існуюць такога кшталту праекты, дзе захавана агулам некая спадчына візуальная. Вось у меня пытанне, наколькі вам адгукаецца гэтая думка, ці у вас некае іншае бачанне і нейкія іншыя адчуванні? Не, такія самыя. Таксама колькі я бачу, як я казаў, ёсць у Віцебску, Менску нейкія падобныя праекты ёсць. Ёсць там старонкі ў сеціве, дзе сабраныя збольшага нейкія іхнія здымкі, але па астатнім мясцінам няма ніводнага праекту, дзе сапраўды нехта спрабаваў бы хаця б нават тое, што маюць адзін гэты чалавек, каб ён спрабаваў свае нейкія зборы структуравана іх выставіць на агульны прагляд. Так, людзі публікуюць, у мяне ёсць такі здымак, у мяне ёсць такі, але гэта без нейкай без сістэмы і без таго, каб гэта потым магло выкарыстоўвацца іншымі людзьмі. І таксама вельмі здзіўляе, бо ёсць шмат гісторыкаў, і шмат краязнаўцаў, і чаму няма? Бо гэта не так гэта складана, гэта ўсё зрабіць. І так, сапраўды, калі ўжо чалавек мае
я не ведаю 5 соцень здымкаў, іх трэба адсканаваць, іх трэба закінуць, неяк іх адсартаваць, нешта ім гэта патрабуе часу і можа людзям проста лянуюцца ці лічаць, што гэта нейкая вялікі праект, але таксама гэта такі вось нейкая памылковая думка, бо я заўсёды кажу, што калі не хочаш нешта зрабіць вось такое вялікае і здаецца, што гэта бясконцы праект, проста рабі пакрысе, проста крок за крокам, але галоўнае, каб гэта рабілася вось неяк стала, то бок не я сёння зрабіў і потым я 2 тыдні нічога не. Не, гэта павінны пастаянны вось нейкі такі сталы працэс па кроплі і потым чалавек нават праз некалькі год, калі ён дасягне гэта рэзультат, ён убачыць рэзультат. Але некаторым можа ім цяжка чакаць вось тыя гады, пакуль рэзультат будзе бачны, можа таму, не ведаю, але сапраўды няма нідзе такога. Яшчэ таксама, што цікава, што ў іншых гарадах ёсць, у адрозненне ад Магілёва, у іх ёсць большая колькасць краязнаўцаў, больш колькасць калекцыянераў, больш колькасць людзей, якія бы займаліся вось гэтай працай, і яны ў нейкай ступені паміж сабой канкурэнты. І гэта замінае, і яны не хочуць некаторыя выстаўляць, што ў іх ёсць, бо тады іншыя гэта забяруць ці будуць ведаць, што яны ёсць. І гэта таксама вось гэта канкурэнцыя, яна замест таго, каб падштурхнуць да таго, каб яны наадварот была канкурэнцыя, што я вось апублікую нешта больш, чым ты. Не, такого няма, наадварот, у іх больш канкурэнтнасць, каб схаваць і нікому не паказаць. І вось гэта таксама спрыяе, мяркую, таму, што ў іх няма вось гэтага адзінага праекта, бо калі нехта будзе гэта рабіць, іншыя будуць яму зайздросціць, і гэта ўжо будзе нейкая паміж імі нейкая сварка і вайна, і вось яны не могуць яны аб'яднацца. У Магілёве з аднаго боку вельмі самы, на мой погляд, это самы пасіўны ў гістарычным плане горад, проста немагчыма, проста настолькі людзям не цікава нічаго. Нікаму, ніхто нічым не займаецца, нічога не даследуюць, але вось настолькі павольна неяк і так патрошкі там штосьці робяць, і яно нікуды не ідзе. Карацей, амаль нічога няма, і у выніку я адзіны амаль, хто вось гэта апантана збірае гэтыя здымкі, што-то робіць, і ў мяне канкурэнтаў амаль няма. Вельмі іх мала, я іх нават не ведаю, хто яны ёсць, недзе хаваюцца, але іх мала, і яны не настолькі актыўныя, як усе іншыя магілёўцы, яны не актыўныя нават у сваёй канкурэнтнасці. І таму атрымалася, што ў мяне з'явілася гэтая магчымасць проста заняць гэтую нішу аднаму і проста рабіць туды вось гэтае ўсё збіраць, каб яно не развалілася, каб было некалькі, то атрымалася, мяркую, тая самая гісторыя, што вось у мяне ёсць мой праект, а ў яго ёсць яго праект, дзе ён выкладае толькі тыя здымкі, якія ён на іх мае правы, і ніхто не можа браць яго. І было б 2 ці 3 вось гэты паралельныя праекты. Слухайце, а вы рэфлексавалі ўвогуле на гэтую тэму? Для Магілёва было б лепш, калі была б канкурэнцыя, ці калі ёсць вось такая выпадковая манаполія, так мовіць? Мне хацелася б, каб была здаровая канкурэнцыя вось у тым вось прыкладзе, як я кажу, калі людзі бы канкурыравалі тым, хто больш знойдзе, хто больш апублікуе, хто больш пакажаць іншым. Такой канкурэнцыі, конечно, гэта было б толькі добра, гэта было б на карысць, бо тады кожнага боку было больш нагоды шукаць далей нешта рабіць, бо ён ведае, што калі я не знайду, ён знойдзеце. Карацей, гэта было б з аднаго боку канкурэнцыя, з іншага боку гэта супраца, бо у выніку бы гэтая спадчына, яна бы ўсё больш і больш адкрывалася людзям. А калі гэта была б канкурэнцыя як у іншых гарадах, то вельмі слава Богу, што ў мяне такіх канкурэнтаў няма, бо як я чую гісторыі пра здымкі, якія з'яўляюцца, і я там сваім знаём кажу, вось ведаеш, я ведаю, але гэтыя здымкі ўжо павінен забраць нехта іншы, я не магу, я хацеў бы, але нет, мы іх падзялілі, што я возьму гэты, а ён возьмець той, яны гэта ўсё дзеляць, і потым яно нікудысьці знікае, і я не магу не спытаць, што гэта за гарады. Ёсць такі, я не магу сказаць, потым хтосьці можа пакрыўдзіцца ці яшчэ, то не хацелася б. Але не, бо людзі, усе краязнаўцы, яны адзін аднаго ведаюць, і потым гэта гісторыя папаўзець і будуць. Не, хапае гарадоў такіх, хапае, это не адзін, гэта шмат, некалькі, карацей, ёсць шмат дзе, ёсць такая канкурэнцыя, дзе людзі проста вось яны. А ў іх няма іншага выхаду, бо калі ёсць два чалавека, якія абодва менавіта калекцыянеры вось ад прыроды, якія хочуць сабе здабыць менавіта арыгінал, то цяжка паміж ім прыдзеліцца. Я точно таксама не ведаю, каб быў нейкі чалавек, які хацеў бы забраць і казаў, я хачу, каб у мяне ляжалі гэтыя здымкі. А чаму цябе? Чаму не ў мяне? І я не ведаю іншага чалавека, што ён з гэтымі здымкамі потым зробіць, куды яны потым трапяць. І я ведаю за сябе я магу быць
упэўнены, што я іх выстаўлю і людзі будуць глядзець. А з іншым чалавекам я не ведаю, што ў яго ў галаве будзе. Ну тут фактычна гэта канкурэнцыя яна вырашаецца лёгка фінансам, то бок хто больш заплаціць таго і здымак, а на што хаваць лічбавыя копіі і на што хаваць тое, што ў цябе ёсць. Ну для мяне гэта па шчырасці незразумела, што гэта дасць іншаму чалавеку, што ён ведае, што ў цябе ёсць гэты здымак. Ну насамрэч шмат хто вот калекцыянеры, у іх ёсць нейкая вось такой пункцік менавіта на вось гэтых арыгінальных здымках, яны для них вось сам арыгінал для іх это нейкая вось такая нейкая святая карова. І ім шкада, што калі ў кагосьці будзе копія, то тады іх вось гэты арыгінал ён абясцэньваецца, ён губляе сваю вартасць, і ён ужо не такі цікавы, і ніхто не будзе яго ўжо так вось разглядаць як нейкі такі унікальны здымак, ён ужо ёсць паўсюль. Ён паўсюль выстаўлены. Таму магчыма яны вось так рэўнасна да гэтага адносяцца. Вось наконт фінансаў таксама, бо гэта з аднаго боку так, з іншага боку, напрыклад, вось калі ўзяць, то бок у мяне няма такога вось вялікага маштабу сродкаў, каб вось сапраўды да апошняга змагацца за кожны здымак. Калі гэта нешта выключнае, як вось каляровыя тыя слайды ці вось як былі здымкі часоў Першай сусветнай, просто выключныя здымкі, якія гэта быў просто унікальныя здымкі, якія ёсць яны аднойчы і больш іх ніколі не будзе. Там сапраўды я быў гатовы на ўсё, але гэта таксама гэтае ўсё яно абмежаванае, гэта не, то бок часам я вельмі шкадую, што я не вось нейкі магнат, які можа проста выкінуць пару тысяч на штосьці. То бок для мяне гэта сапраўды гэта вялікія грошы, якія трэба я потым шукаць недзе, дзе іх неяк вярнуць назад у сям'ю, бо гэта сямейны бюджэт. І проста так выкінуць яго на здымкі, якія потым пойдуць людзям, то бок не мне, яны пойдуць у людзей, гэта цяжка. І зноўку гэта падсцёгвае таксама і штурхуе людзей да павышэння коштаў на здымкі. Калі вось людзі так змагаюцца і ў кагосьці яны збольшага роўныя ў магчымасцях, то гэты кошт ён расце. І потым таму, хто яго набыў, ужо не так прыемна, што ён набыў гэты здымак за нейкую проста вар'яцкую суму. А яшчэ ёсць бок, пра які ніхто не ведае, пра бок саміх спекулянтаў. Калі яны бачаць вось гэткую бойку, потым яны свае здымкі па гэтаму гораду, які ідзе вось так добра, они яго пачынаюць ужо ад пачатку стартаваць кошты з нейкіх неверагодных сум, альбо выстаўляюць на продаж з фіксаваным коштам, і цалкам яны потым ставяць проста кошты такія, якія не адпавядаюць рэчаіснасці. Яны адпавядаюць толькі таму, што два чалавекі, два бараны не маглі саступіць адзін аднаму на гэтым вузкім масту. І гэта не таму, што здымак столькі каштуе, а толькі таму, што было два бараны. Давід Олег, мы карналі канкурэнцыю. Я запытваўся вас пра Магілёвы, там пра што больш эфектыўна было б, там манаполія, не манаполія. А ці бачылі вы ўвогуле камандную працу на той дзейнасцю, якую вы робіце? Каб была некая каманда, каб не рабіць гэта ўсё ў сола? Ну, вось пакуль у нас было з ратушай, у нас была каманда з ратушай, вось з бацьком, з Алексеем, сапраўды вось гэта такі быў прыклад, які хацелася б бачыць паўсюль і як можна больш. Сапраўды гэта была камандная праца, я шукаў нейкія матэрыялы для музея, музей выпадкова, калі знаходзіў нешта цікавае для мяне, таксама дзяліліся, і гэта была менавіта вось супраца, якая была на карысць і мне, і ім, і гісторыі агульна. То бок гэта было вось тое, як яно павінна было б у нейкай такім утапічным варыянце выглядаць. Можа, ў Менску ёсць нейкія каманды, бо горад вялікі, і мяркую, што там павінны быць нейкія людзі, якія робяць нешта па гісторыі менавіта разам. Але больш так глобальна я б не ведаў, каб менавіта вось былі нейкія такія даследніцкія каманды, якія бы без вось, бо сапраўды у гісторыкаў менавіта вось прафесійных у них ёсць нейкая такая рэўнасць, і яны больш любяць працаваць паасобку і не дзяліцца сваімі знаходкамі, бо збольшага, бо калі это прафесійны гісторык, то гэта таксама яго праца, і гэта яго хлеб, і калі ён не будзе рабіць гэтыя даследаванні, выпускаць там кнігі, артыкулы нейкія, то ён не будзе атрымліваць грошы, і выніку яму прыходзіцца таксама быць вось гэткім асабістам. Ну, наконт каманды, то я дакладна магу сказаць, што ў Брэсце ёсць каманда, ты, хто працаваў над Брэсцкай крэпасцю. Я размаўляў у падкасці з Наталіяй Зданевіч, яна распавядала, вось яны там робяць анімаваныя невялічкія там відэа, там да 10 хвілін пра гісторыю, і это ўсё супраца там з гісторыкамі. Ну, і гэта вось тое, што
можна называць вось супольнай некай працай з агульным нейкім вынікам, гэта дакладна. Это вельмі прыемна. Ну, наконт візуальнага я дакладна не ведаю, бо такога пэўнага накірунку, каб збіраць візуальную спадчыну, то не чуў ад іх нічога такога. Вось таксама, таму вось якраз хацеў сказаць, бо пра Берасці, вообще пра Брэст нічога не чуў ніколі, няма ў мяне ніколі не было там нейкіх знаёмых, якім бы я дапамагаў са здымкамі, бо збольшага іншыя гарады вось нейкія, якія я ведаю, што калі людзі звяртаюцца з дапамогай набыць здымкі, то я ведаю ўжо, што там ёсць зацікаўленасць, там ёсць нейкія вось гэткія цэнтры даследаванняў, ёсць цэнтры збораў, і знаёмы з гэтымі людзьмі, якія гэтыя гарады кіруюць, якія там з свайго боку робяць тое, што я раблю прыкладна, але вось пра Брэст ніколі нічога не чуў. Уже зазначалі, што тое, што зараз ёсць ваш праект, ён на блогспоце, на blogger.com, і хацеў бы спытаць у вас па вашых адчуваннях. Для вас у тым выглядзе, якім існуе праект, гэта зручна ці звыкла? Гэта незручна, і наогул гэта проста адзінае выйсце. І хацелася б мець больш зручную нейкую сістэму, больш зручны механізм, які быў бы прасцей і для карыстальнікаў, і для мяне. Вось як была тая Пікаса. Вось тое, што было ў Пікаса, гэта быў сапраўды ідэальны сервіс менавіта для вось вялікіх колькасцей здымкаў, і там было зроблены добры пошук і па тегах, там можна было зрабіць тэгі на самі здымкі, можна было рабіць сартыроўкі па здымках на пэўную тэматыку, і можна было іх прывязваць да мапы, да Google Maps, каардынаты ім надаваць. І калі Google выкупіў гэты сервіс і знішчыў яго, усё гэта знікла і знішчылася, і нельга сачыць за каментарамі, нельга глядзець, што там адбываецца, і таму прыйшлося зрабіць такі грувасткую сувязь паміж гэтым блогам і самімі фоткамі, бо альбомы не давалі магчымасці публікаваць навіны, што каб людзі бачылі, што вось з'явіліся новыя здымкі ці яшчэ іншыя матэрыялы. І гэта вельмі нязручна, але няма іншага. То бок я шукаў іншыя магчымасці, як можна было б гэта інакш зрабіць, няма нічога. Няма ніводнага праекту для онлайн захоўвання, і не толькі захоўвання, а публікацыі вялікіх колькасцей здымкаў з магчымасцямі прывязкі да карты, з магчымасцямі сартыроўкі, адсочвання каментараў. Няма нічога, і рабіць нешта сваё, гэта трэба быць больш праграмістам, чым я ёсць. Зразумела. Ці каманда некая, хто... Не, гэта патрэбная каманда, менавіта тэхнічная каманда. Зноўку такі валанцёраў і людзей менавіта такіх як я, аматараў, якія проста пантаны гэтай тэмы і рабілі бы гэта проста з унутраных пачуццяў, а не за грошы. А гэта таксама вельмі не шмат людзей, якія гатовы рабіць. Яшчэ, відаць, магілёўскае паходжанне трэба мець. Не абавязкова. Ёсць жа ў іншых гарадах таксама нейкія аматары. Але вось тут трэба, каб гэта быў праграміст з гэткім поглядам. Не кожны чалавек з таго ж Пінска захоча, мабыць, спрычыніцца да магілёўскай спадчыны, калі фактычна ён можа гэта зрабіць для пінскай спадчыны. Для сябе? Так. Калі б нехта зрабіў гэтаксама, гэта можна было б зрабіць, калі зроблены быў бы нейкая платформа і сайт, і можна было б прадаваць у іншыя гарады, нават за грошы, можна было б дзяліцца з іншымі. Каб нехта быў праграміст, які зрабіў нармальны гэткі партал, якім было б усё, што патрэбна, гэта можна потом даваць іншым, это магла быць такая нейкая адзіная сістэма. Зноўку тое, чаго чакалася б, калі была нейкая здаровая, нармальная дзяржаўная падтрымка, калі б дзяржаве цікава была гісторыя і сапраўды яе гэткая папулярызацыя, развіццё, то бюджэтныя сродкі выдаць на праект, зрабіць адзін раз гэты партал і раскідаць яго па гарадах, каб людзі яго напаўнялі, і ўсё, мы б мелі стандартныя гэткія праекты па ўсім гарадах. Але... Згодзін. Давід Олег, хацеў вас запытацца такім перадапошнім пытаннем. Хтосьці паслухае падкаст, пачуе для сябе нейкія такія выклікі, што а чаму ў мяне гэтага няма, чаму ў майго горада гэтага няма. То бок захоча хтосьці пайсці гэтым шляхам, якім вы ішлі. Што б вы паралі, з чаго пачаць? Як я ўжо казаў, пачаць спачатку і не баяцца таго, што гэта вялікі праект. То бок не баяцца таго, што гэта не ахапіць рукамі, трэба пачынаць і проста рабіць патрошкі, па маленькім кожны крок, маленькі крок адзін за адным, і тады ў выніку праз пэўны час
атрымаецца нешта вялікае. То бок мой праект таксама ён пачынаўся з маленькага чагосьці, што потым паціху паступова нарастала і вырасла тое, што ёсць. То бок нават 10 год таму я не мог бы нават сабе уявіць, што гэта будзе так, як яно зараз. Але хтосьці паслухае ваш адказ, мабыць, пагадзіцца часткова, а часткова падумае, што я нават і не разважаю пра вялікі праект, бо што ж па маім драгічыне нейкім, напрыклад, а што мне ўвогуле ёсць? Няма ж нічога. Тут складана, сапраўды. Тут нават няма чаго запярэчыць. Трэба мець вялікі аптымізм проста. Не, бо сапраўды ёсць мясціны, ёсць такі падобны праект, яны магчымы толькі ў тых мясцінах, дзе захавалася шмат спадчыны візуальнай. Але яна далёкі не паўсюль ёсць, і некаторыя вёскі ці нейкія маленькія гарады там няма, проста не было столькі людзей з камерамі, якія бы гэта здымалі, не было столькі фотаапаратаў, не было столькі фатографаў. І за савецкім часам, на жаль, гэта было часткова таксама небяспечна здымаць гарады, і калі ў вялікім горадзе могуць на чалавека не звярнуць увагі, то калі ў вёсцы нехта пайдзе і пачне здымаць вуліцы і нейкія будынкі, то да яго адразу з'явіцца пытанне ў пэўных органаў, чаму ён это робіць. І таму у гэткіх маленькіх гарадках, мястэчках там не так шмат чаго захавалася, і сапраўды вельмі сумна, што мала чаго захавалася, і знайсці гэта амаль немагчыма. І гэта вельмі вельмі сумна. То бок падобныя праекты яны магчымы толькі ў нейкіх гарадах, больш-менш райцэнтрах можа. То бок нейкі такі той сам Пінск, ці Глыбокая, Баранавіч, Мозыр мог бы рабіць, той жа Мсціслаў мог бы, Ворша, не ведаю, чаму Ворша няма нічога, Шклоў таксама. У іх шмат ёсць чаго можна было б знаходзіць і рабіць, але няма нікаго. То раю у тым гарадам, у якіх ёсць патэнцыял, у якіх ёсць сапраўды здымкі, і ёсць людзі, якія гэтым цікавяцца, яны бачаць, што ёсць што сабраць, то абавязкова варта не баяцца нічога і выставляць гэта ў інтэрнэт, бо хаваць у сябе ў шафе гэта не мае ніякага сэнсу, гэта проста здымак, ён нібыта знішчаны, бо ён ніколі нікуды не трапіўшы, ён знікне потым. Дай Бог людзям пражыць да 120 год, але мы канечным, то бок чалавек, ён мае нейкі канец, і потым гэтыя здымкі яны знікнуць, і ўся гэтая праца, якую чалавек рабіў усё жыццё, яна знікне, і поэтому публікаваць, усё выставляць на прагляд, каб яно захавалася для будучыні, для новых пакаленняў, нават калі зараз гэта не настолькі запатрабавана і не настолькі, можа, цікава і не так шмат выклікае водгукаў, праз 1-2 пакаленні гэта людзі будуць вельмі ўдзячныя гэтай працы, якую мы зараз робім. А што адчуваеце, калі адзін той жа здымак сярод тых першых вашых, якія вы збіралі, ужо выставляецца 100-ы раз у гэтым годзе, калі сёння 19 лютага? Тут па-рознаму. Залежыць ад таго, як ён выстаўляецца, то бок часам ён выстаўляецца і прыемна, што нехта гэты здымак узгадаў і гэту падзею, а часам вельмі выклікае такое, не тое, што непрыемна, вельмі так сумна робіцца, калі гэты здымак, ён у 100-ы раз трапляецца, але трапляецца як нейкая новая знаходка, штосьці невядомае, і тады я думаю, што навошта я яго шукаў, выстаўляў, і я стараўся прыцягнуць да яго ўвагу, калі дагэтуль для большасці людзей гэта нешта новае, і яны ўжо столькі разоў былі, эти здымкі, бачылі іх усе, і зноўку, як нібыта людзям сцёрлі памяць, і яны зноўку пачынаюць гэтую гісторыю. Трошкі робіцца проста сумна, што ніхто не бачыў, ніхто не сачыў, нікаму не было цікава раней, а цяпер цікава толькі на адно імгненне, і праз 2 тыдні, калі яго выставіць з тым жа самым такім уражаннем, зноўку ўсе скажуць: нешта новае, і так кожны раз. Зразумела. Я дадам крыху да вашага адказа там пра драгічын той самы. Я не тое, што там клапочусь занадта пра драгічына, але ўвогуле мне здаецца, што ёсць сэнс і ёсць шансы па ўсіх і гарадах і вёсках. Но проста там шансы гэтыя, яны большыя, і не шансы, а магчымасці, яны большыя ў буйных гарадах, а ў тым жа драгічыне я ўпэўнены, што там ёсць што збіраць, но проста яно
глыбей схаванае, это першае, а другое, што часовыя стужкі крыху яны не тыя, як у Магілёве будуць. То бок яны, мабыць, будуць больш там заходзіць у палову 20-го стагоддзя, то бок там не будзе стаяць пытанне знайсці здымак там з 1910-х гадоў, там будзе стаяць пытанне там знайсці хаця бы даваенныя здымкі. І гэта ж фактычна не перакрыжоўвае іх шансы. Ну, я на сваём прыкладзе магу сказаць, што гэта наўпрост патрабуе больш высілкаў і больш часу, і калі ты знаходзішся на самым пачатку, то для цябе гэта быццам бы недасяжна, а калі ты ўжо ідзеш гэтым шляхам, то фактычна ты разумееш, што ого, дык ёсць і гэтакія шляхі. Я прывяду прыклад, ствараю праект Чучавіцкі край, 6 вёсак. Глыбокае палессе, дзе заўсёды вясной была вада і нікуды не праехаць. То бок фактычна наяўнасць там фотокамеры, ну гэта было, ну гэта чырвонакніжная дакладна, гэта такая усесусветная чырвонакніжная з'ява, фотокамера. Прыехаў туды Серж Путоўскі, нарабіў здымкаў. Акей, гэтыя здымкі яны гуляюць у сеціве, дагэтуль вось гэта той самы прыклад, калі па 100 разоў выкладаюць адзін той же здымак, як стаіць старик Палішук на Палесе 90 лет. Вось. Ну і гэты здымак там ён гуляе паўсюль. І здавалася б, гэта адзіныя здымкі, якія там існуюць. Але ну, вось апошнія крокі, якія рабіліся, гэта выйшлась на нашчадкаў польскіх служачаў, якія працавалі ў гміне, і яны рабілі здымкі сваёй сям'і. І вось з апошніх здымкаў мне даслалі там, як святкаваліся дажынкі, як рабіліся гуртавыя здымкі каля там кааператыва спалачнага. Ну, карцей, вось ну, я ніколі не падумаў, што можна пайсці гэтым шляхам, але вось, ну, лёс так склаўся. Не, ну, гэта зноўку вельмі большое шчасце, што гэта быў той рэгіён, які быў пад Польшчай, бо там зноўку такі вось у той час, калі ўжо з'явіліся вось гэтыя фотаапараты больш-менш у наяўнасці ў людзей, быў час, калі яны маглі імі карыстацца. То бок калі ўзяць усходнюю Беларусь, тую ж Магілёўшчыну, нейкія там вёскі, дзе быў камунізм, то там чалавек з фотаапаратам гэта быў альбо супрацоўнік газеты нейкай, альбо, то бок не было прыватных людзей, якія б нешта здымалі, і гэта было вось тое, што небяспечна і не распаўсюджана. У 30-е гады хадзіць нешта здымаць, гэта было вельмі кароткі шлях жыццёвы. І таму вось там гэтага вось не захавалася. Там магло захавацца калі гэта сапраўды нейкія камуністы, нейкія какие-то палітрукі, нейкія партыйныя дзеячы, якія б нешта здымалі ў сябе, але знайсці гэта таксама вельмі цяжка, бо яны потым усё гэта перакручвалася, людзі мяняліся, з'язджалі, губляліся гэтыя ўсе здымкі. На ўсходняй Беларусі гэта вельмі больш сумна, чым на заходняй. То бок дзякуючы палякам захавалася шмат чаго. І дзякуючы камуністам шмат чаго знішчылася. Все тыя, хто слухае падкаст і з'яўляецца нашчадкамі з усходняй Беларусі, шчыра раю не складаць рукі і працаваць, бо знайсці можна. По-любому шукаць трэба. Шукаць трэба, і вось тое, што я кажу, што людзі, якія яны на месцы, якія там знаходзяцца, ім значна прасцей нешта знайсці, чым таму, хто на адлегласці, бо яны сапраўды могуць проста пайсці паразмаўляць з людзьмі. Гэта не так цяжка, не трэба баяцца, можна пайсці проста. І бо старыя людзі, якія яны наадварот, яны вельмі хочуць, каб хтосьці паслухаў іх гэтай гісторыі, ім ёсць чым падзяліцца, і ім сумна, што збольшага ніхто не цікавіцца гэтым, яны пражылі нейкае жыццё, і ім самім хочацца гэтым падзяліцца з кімсьці, і калі чалавек можа да сябе вось неяк так вось выклікаць нейкую вось такую, не ведаю, прыязнь да сябе, і чалавек мог бы адкрыць, то карацей, варта спрабаваць, варта шукаць падыходы да людзей, вось па-харошаму, па-добраму да іх, і пачуць іх гісторыі, паглядзець здымкі, і сапраўды можна нешта знайсці, можна было. Вы займаецеся, ну, ось ваш гэты інтарэс да Магілёва, ён фактычна не абмежаваны фотаздымкамі.
Нават калі паглядзець там па блогспоту, то там і тэкставыя крыніцы, ды, ну і калі ўзгадаць увогуле, там і кнігі перакладаліся, кнігі пісаліся. Карцей, ёсць вялікі вось гэты імпэт да таго, каб даведацца ўвогуле, як жыў горад і што ў ім адбывалася, і вы гэтым усім дзеліцеся. То бок гэта такая публічная праца. У меня вот ёсць пытанне, а што вас матывуе гэта рабіць? І ўвогуле навошта ўсё Ну, гэта? мне цікава. Проста мне самому цікава. Гэта ўсё чыста вось такая ўнутраная зацікаўленасць і апантанасць нейкая. Бо сапраўды цікава, мне гісторыя мяне цікавіла заўсёды. Ну і Магілёў як родны горад, мне заўсёды вось была такая мара. Паглядзець на яго вачыма тых людзей, якія жылі раней. І, ну, наогул, як аматара гісторыі, мне заўсёды таксама цікава было, як яны жылі, як всё выглядала, як. Таму я раблю это збольшага для сябе і дзялюся з іншымі, бо мне гэта цікава, і мне заўсёды здаецца, што гэта павінна быць цікава і іншым людзям таксама. І калі яно ёсць у мяне, то мне прыемна гэтым падзяліцца, і каб было з кім абмеркаваць, кім можна было пагаманіць на нейкія з гэтых тэм і вось абмеркаваць тыя здымкі, падзеі на здымках ці нейкія ўспаміны. Падзяліцца вось гэтай цікаўнасцю з іншымі людзьмі. Вось гэта моя матывацыя. Вы сказалі, што ну, там яшчэ з дзяцінства вось была мара даведацца ўвогуле, як там жыццё тут было ў Магілёве. Як вы лічыце, ужо здзейснілася мара? Ну, збольшага так. То бок нават ёсць мясціны, якія уяўляю сябе лепш у мінулым, чым у сучаснасці. Іменно і некаторыя нейкія куткі горада, якія я больш ведаю, як яны выглядалі 100 год таму, чым як яны выглядалі у мой час. То бок я там ніколі не хадзіў, але ведаю, як яны выглядалі 100 год таму. І арыентуюся ў тым горадзе за старажытным часам лепш, чым зараз. І вось калі я пісаў сваю кнігу, то для мяне не было праблемы менавіта уяўляць сабе вось гэты горад і як у ім, куды пайсці, што я тады ўбачу, калі я павярну галаву ў той ці іншы бок. І потым я хацеў пачаць пісаць другую кнігу, і яна потым так і загнулася, гэтая ідэя. І там ужо была гаворка пра 50-е гады 20-го стагоддзя, і яно не ішло ніяк, бо я проста не бачу гэта. Я не мог перакінуцца ў гэтыя 50-е гады, каб уявіць сабе жыццё тады і выгляд горада яшчэ куды не ішло, але менавіта вось гэтае жыццё. Я больш разумеў жыццё 17-го стагоддзя, чым вось 50-х гадоў. А вы хацелі б пажыць у 17-м стагоддзі ў Магілёве? Не, нідзе б не хацеў 17-го стагоддзя. Я вельмі добра ведаю, што там было, і не. Мы жывем зараз вось у сапраўды ў такім цудоўным часе, калі ў нас проста ёсць усё, што ў нас ёсць. І часам здаецца, вось як людзі могуць не бачыць это, не цаніць то, што мы маем, і проста спрабаваць гэта ўсё зруйнаваць і вылечыцца ўсіх тых дасягненняў таго гэтага камфорту, гэтага, не ведаю, таго, што у нас ёсць. Людзі 50 год таму не маглі сабе ўявіць, што вось мы будзем размаўляць на неверагоднай адлегласці з людзьмі проста вось ужывую і без праблем. З розных проста са ўсёй зямлі людзі будуць аб'ядноўвацца. І здавалася, можна з гэтага зрабіць нешта добрае і прыемнае, а атрымліваецца, ну, ўсё, што атрымліваецца, што мы бачым зараз за вакном. Сумна, і спадзяюся, што мы нас не загонім у 17-е стагоддзе назад. Вельмі не хацелася б туды вяртацца. Такія гісторыі з Магілёва і такая сітуацыя з публічнымі праектамі. Калі вы ведаеце, пра якія яшчэ краязнаўчыя праекты, дзе ў тым ліку збіраюцца здымкі, то падзеліцеся імі ў каментарах. А калі такіх праектаў менавіта па вашай мясцовасці яшчэ няма, ну, то, слухайце, ёсць супер магчымасць зайсці ў гэтую нішу і закласці такі праект. Ну і быць такім чынам нейкім такім манапалістам у краязнаўчай сферы. А чаму б не? Спасылка на праект Давіда Олега будзе ў апісанні, і там жа будуць спасылкі, як падтрымаць праект Вандра. Дзякую, што даслухалі выпуск да канца. Дзякую усім тым, хто падтрымлівае праект. Даследуйце спадчыну, распавядайце пра яе іншым, ну і, канешне, вандруем!